Лукашенко хоча, каб узбекі переязджалі жыць у Беларусь. Трамп абяцае даць Украіне ліцэнзію на вытворчасць ракетаў «Пэтрыот». Зону адсялення пасля аварыі на ЧАЭС разглядаюць для сур'ёзнай будоўлі. Уладзіміру Някляеву исполнілася 80 год. Пажылая берасцейка прыручыла дзікага бусла і стала зоркай соцсетак. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Дмітрий Гурневич. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 9 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Лукашенко сустрэўся з прэзідэнтам Узбекістану Мирзиёевым у Менску. На сустрэчы ён сказаў, што хацеў бы, каб узбекі прыязджалі жыць у Беларусь з сем'ямі, асабліва ў вёску. Не хватает порой рабочих рук. Так мы мечтали бы, чтобы именно узбекские люди с семьями приезжали в Беларусь, поселились здесь, получили помощь здравоохранения, если нужно образование, и развивались. Нам это очень нужно для того, чтобы не пустела земля белорусская. У горадзе з жыллём прыйдзецца крыху пачакаць. Лукашенко назваў узбекаў вельмі добрымі работнікамі і сказаў, што беларусам ёсць чаму ў іх вучыцца. За дзеянняў беларускіх уладаў былі вымушаны эміграваць некалькі соцень тысяч беларусаў. Эксперты спрачаюцца, колькі насамрэч іх было, ці то 500 тысяч, ці там гаворка ідзе нават пра мільён. Вось, і гэта дадалося да дэмаграфічных праблемаў, якія аб'ектыўна развіваліся апошнім часам. І цяпер улады спрабуюць прыцягнуць на месца беларусаў, якіх выгналі за мяжу, нейкіх іншаземцаў, ці то пакістанцаў, ці то узбекаў, ці то туркменаў, ці яшчэ нейкіх людзей. Але наколькі разумная такая палітыка выгнаць з краіны беларусаў, каб на іх месца запрасіць іншаземцаў, людзей з іншай культурай, іншай рэлігіяй, іншай цывілізацыі. Узбецкі бізнес ужо працуе ў Беларусі. У Шумілінскім раёне узбекі арандавалі 4000 гектараў зямлі, каб разводзіць буйную рагатую жывёлу. Плануюць пашыраць гэта і ў іншых раёнах. Узбекістан таксама выручае Беларусь, калі даводзіцца абыходзіць еўрапейскія санкцыі. Беларускі расследніцкі цэнтр у 2023 годзе высветліў, што Узбекістан дапамагае беларускаму заводу «Гродны Азот» прадаваць угнаенні ў еўразвязе, нягледзячы на санкцыі. «Гродны Азот» трапіў пад санкцыі ЭЗ у 2021 годзе за звальненне супрацоўнікаў удзельнікаў пратэстаў 2020 года. Але пасля гэтага пастаўкі карбаміду з Узбекістану ў еўразвяз рэзка выраслі, хоць раней Узбекістан такі тавар у Еўропу наогул не прадаваў. Журналісты знайшлі кантракт. Беларускае прадпрыемства прадае карбамід узбецкай фірме «Воклер Эксім», а тая ўжо перапрадае яго ў еўразвяз пад сваім імем. Толькі за одну партыю ў 2022 годзе узбекі заплацілі каля 885 тысяч. Эксперты мяркуюць, што Узбекістан не проста перапрадае тавар, а дапамагае выдаваць беларускую прадукцыю за сваю уласную, у тым ліку забяспечваючы яе узбецкімі сертыфікатамі якасці. Актывісты патрабуюць новых санкцыяў, каб перакрыць гэтую схему. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп заявіў, што дасць Украіне ліцэнзію на самастойную вытворчасць ракетаў-перахопнікаў для сістэмы «Пэтрыот». Ён сказаў пра гэта на сустрэчы з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зеленскім падчас саміту НАТО ў Анкары. Трамп сказаў, што пасля гэтага Украіна не зможа скардзіцца на нястачу зброі. Можна будзе рабіць ракеты самастойна. Ён дадаў, што кампаніі-вытворцы «Пэтрыот» пра гэта яшчэ не паведамілі, але ён упэўнены, што яны будуць рады. Пока речь идет скорее о согласии Трампа на это. Нет еще соглашения о лицензии. Это соглашение еще надо подготовить и подписать. Мы пока получаем только публичное политическое согласие на это. И потом еще длительный процесс реализации этого проекта, создания производственных мощностей, передачи линий и так далее. Так что это пока скорее на завтра, а не на сегодня. Трамп таксама сказаў, што і Пуцін, і Зеленскі паводзяць сабе складана і паджартаваў над Зеленскім наконт паездку ў Маскву. It's difficult. There are a lot of Ukrainian drones there. «Пэтрыот» – гэта галоўная сістэма проціракетнай абароны ўкраіны. За апошні тыдзень Расія двойчы масіравана абстрэльвала ўкраіну, загінула амаль 50 чалавек. Зеленскі кажа, што ўкраіна ўжо мае ўсе магчымасці, каб рабіць ракеты самастойна. Не хапае толькі дазволу.
Праладныя артысты, супрацоўнікі дзяржаўных каналаў і сваякі Лукашэнкі, каго ўзнагароджваюць медалём Францішка Скарыны пасля 2020 году. Падрабязней Ганна Ермакович. Сёлета 30 чэрвеня медалём Скарыны ушанавалі Ірыну Тур, кіраўніцу Дому культуры ў Лідзе і маці адыёзнага прапагандыста Ігара Тура. А 5 гадоў таму гэты самы медаль атрымаў і сам Ігар. Каментуючы сваю ўзнагароду, Ірына Тур падкрэсліла, што захапляецца маральнымі каштоўнасцямі сына. Прапагандысты, а таксама кіраўнікі праўладных тэлеканалаў атрымліваюць медалямі Францыска Скарыны рэгулярна. Напрыклад, у 22 годзе так ушанавалі дзейнасць кіраўніка інфармацыйнага вяшчання тэлеканалу АНТ Анатолія Занковіча з фармулёўкай за вялікі асабісты ўнёсак у развіццё нацыянальнай журналістыкі. За тое самае медалём Скарыны быў узнагароджаны і супрацоўнік расійскага прапагандысцкага каналу РТ Канстантин Прыдыбайла. А летась медаль атрымала Ганна Лукашенка, спявачка, прадусер і нявестка Александра Лукашэнкі. У 22 годзе ушанавалі яшчэ адну спявачку Юлію Быкаву, салістку групы «Аура», вядомую сваёй праўладнай пазіцыяй і выкананнем песні «Любімую не аддаюць». Медаль Францыска Скарыны быў заснаваны ў 1989 годзе. Афіцыйна ім узнагароджваюцца дзеячы адукацыі, навукі і культуры за высокія дасягненні ў дзейнасці. Зону адцялення пасля аварыі на ЧАЭС разглядаюць для сур'ёзнай будоўлі. Улады шукаюць магчымыя пляцоўкі для ядзернага магільніка ў Хойніцкім, Астравецкім і Мсціслаўскім раёнах. Будоўля мае пачацца ў 2028 годзе, а завяршыцца прыкладна да 50-га. Адна з пляцовак у Хойніцкім раёне на забруджанай пасля Чарнобыля тэрыторыі. Глеба навакольных вёсак афіцыйна аднесена да зоны з правам на адцяленне. Узровень стронцыю ў блізкай рацэ перавышае норму для пітной вады ў 90 разоў. Нягледзячы на гэта, аўтары дакументу прызналі пляцоўку прыдатнай. Асобна вылучаецца забруджанасць дрэваў. Прад будоўлю плануецца выкарчаваць каля 40 гектараў лесу. Гэтую драўніну ў дакуменце назвалі бяспечнай і рэкамендавалі перадаваць на дровы, мэблю і пэлеты. Фармальны ўзровень забруджвання ніжэйшы за норму. Святлана Алексіевіч і Алесь Беляцкі падтрымалі стварэнне беларускага універсітэту ў Польшчы. Беларусы зарэгістравалі ў гэтай краіне асацыяцыю ініцыятыву стварэння беларускага даследчага універсітэту імя Астафея Валовіча для магістрантаў і дактарантаў з акцэнтам на беларускай мове і акадэмічных свабодах. Прадугледжваецца таксама адкрыццё магістарскіх праграмаў. Вельмі важным тут мае быць складовым гэты даследчыцкі характар. Ён пагэтому мае нават у назве гэтае слова даследчыцкі універсітэт, то бок не столькі перадаванне ведаў, але распрацоўка новых ведаў. Карацей кажучы, гэта мае быць праз 10 гадоў дзесьці каля 20 даследчых цэнтраў, перадусім сацыяльна-гуманітарнага профілю мае быць у рамках вось гэтага універсітэта. Ініцыятары кажуць, што ў Беларусі няма ўмоваў для незалежнай адукацыі на беларускай мове, таму хочуць стварыць універсітэт па-за краінай. Для каго ствараецца гэты універсітэт, калі ўлады Беларусі абвяшчаюць усё непадкантрольнае экстрэмісцкім? Асноўным адрасатам будзе, канешне, дыяспара, плюс тыя, хто зацікавяцца з боку не беларусаў вось удзелам у такога тыпу праекце. Паводле Рудкоўскага, цягам паўгода пачнецца рэгулярная праца універсітэта. Праект ужо мае супольнасць з больш як паўсотні даследчыкаў, афіцыйную рэгістрацыю Польшчы і плануе шукаць партнерстваў з еўрапейскімі універсітэтамі і фінансаваннем для запуску. Ініцыятыву падтрымалі экс-амбасадар Швецыі ў Беларусі Стефан Эріксон, галоўны рэдактар газеты «Выборчай» Адам Міхнік, старшыня рады БНР Івонка Сурвілла, гісторык Яраслаў Грыцак, а таксама шэраг экспертаў з розных краін. Беларускі паэт і грамадска-палітычны дзеяч Владзімір Някляеў 9 ліпеня адзначае 80-годдзе. Ён нарадзіўся ў 1946 годзе ў Смаргоне. Някляеў адзін з найбольш вядомых сучасных беларускіх паэтаў, лаўрэат шэрагу літаратурных узнагародаў, намінант на Нобелеўскую прэмію. Мужчыны, далёка яшчэ да дна вы праспалі айчыну, і ў сынах беларускіх яна не пагоняй ляціць, а ваўчыцай на бруху паўзе, і каб вырвацца з пасткі, сама сабе лапу грызе. Ён аўтар песняў, якія ведаюць мільёны беларусаў. Знічкай прамігне, а віно такое салодкае, горкае на дне. У 10-м годзе Някляеў узначаліў грамадскую кампанію «Гавары праўду» і вылучыў сваю кандыдатуру на прэзідэнцкіх выбарах.
У ноч выбараў ён быў жорстка збіты і затрыманы падчас разгону пратэсту ў Менску, пасля чаго правёў некалькі месяцаў пад арыштам. Поверни вот так вот, чтобы... На бок, подложить на бок, по голове. Это сотрясение мозга. У 2015 годзе Някляеў выйшаў з апазіцыйных структур, але працягвае літаратурную дзейнасць. У сакавіку 26-го выйшла ягоная новая кніга апавяданняў. 95-гадовая жыхарка Берасцейшчыны нечакана стала інтэрнэт-знакамітасцю. Увагу карыстальнікаў сацыяльных сетак прыцягнула гісторыя яе незвычайнага сяброўства з дзікім буслом. Відэа з птушкай апублікавала праўнучка жанчыны Яніна. Иди сюда. Летит, смотри. О, Патров, иди сюда. Малыш, на. Бусел прызвычаіўся да мянушкі і прылятае, калі яго клічуць. Птушка ахвотна прымае пачастунак. Жанчына корміць бусла замарожанай кількай, якую купляе ў мясцовай краме. Яніна таксама звярнула ўвагу, што праз працяглую спёку і засуху на балотах стала менш корму. З гэтай прычыны буслам цяжэй здабываць ежу для сябе і сваіх птушанят. Таму дапамога людзей можа быць для іх вельмі дарэчнай. У каментарах многія пахвалілі жанчыну за клопат пра птушку і адзначылі, што такія гісторыі вяртаюць веру у чалавечую дабрыню. Гэта былі навіны 9 ліпеня. У нас толькі праверанай інфармацыяй і варты даверу каментары. З вамі быў Дмітрый Гурневіч. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся са свабодай.